Чытае вучаніца 5 класа Макранскай сярэдняй школы Маларыцкага раёну Карнялюк Кіра. Якуб Колас, «Усход сонца». На ўсходзе неба грае пераліўным блескам, сыпле золата над гаем і над пералескам. Чуть-чуть дрогне, пральецца чырвань на ўсходзе. Гэта неба усміхнецца людзям і прыродзе. Смех адказны, смех шчаслівы, ходзіць па пагорках. Час світання, час зычлівы, гаснуць, нікнуць зоркі. Шырай, шырай зараніца разнімае крылі, нібы пожар б'е крыніцы там, на небасхілі. Сноў праменяў пышна ўзняты, сее бляск чырвонцы. Гэта неба сцеле шаты на дарогу сонцу. Над палямі мрок прарваўся, па нізах расплыўся, лес туманам заснаваўся, луг расой абмыўся, агнявыя валаконцы ткуцца ў шоўк чырвонцы. Гэта хмаркі ладзяць сонцу і дзяньку кароны. Як прыемна пахне збожжа, а вакол спакойна. Эх, як слаўна, як прыгожа, хораша, прыстойна. І сабрала неба скарбы колераў дзівосных. І дзе ёсць такія скарбы? Гожства, сугалосся.